Знову вітаю усіх, хто не знає, чим зайнятися в неділю, і, мабуть, саме тому потрапляє на мой черговий стрим. Ось, як звичайно, кожну неділю о 8 вечора ми тут з вами зустракаємося. Шмат было всялякіх цікавых падзеяў на гэтым тыдні, прям яны так несліся. Ось ёсць што паабмяркоўваць, ёсць пра што паразмаўляць. Ось вітаю адразу ў чаціку у нас Наталью Поліщук, Варшавская ТЦК і Крысціну Петрік. Ось, а пачнем мы, напэўна, не з навінаў усялякіх, а пачнем з таго, што зробім некаторыя маніпуляцыі, а самыя якія маніпуляцыі. Мы зробім ось так. І вы спытаеце, а навошта? Ой, это штосьці лішняе ўжо было. А навошта так рабіць? Навошта гэтыя маніпуляцыі? І штосьці... Оп. Вот так. Та ёперны ты театр. О. Навошта вось гэта ўсё рабіць? Навошта вось гэтыя маніпуляцыі? А маніпуляцыі гэтыя для таго, каб было дзе размясціць сама ось такую ось штуку, якая ўжо даступная, і калі ў кагосьці там не працуе, вось можна трошкі большым гэта ўсё зрабіць. Толькі, напэўна, да ё-маё, што за рукі-крюкі, як кажуць. О, ось сюды, ось у гэты куточак, каб всё працавала. Ось, одна такая невялічкая, калі можна так сказаць, перамога над банкаўскай бюракратыяй Украіны. Урэшце рэшт, Монабанк ўсё ж такі адкрыў мне рахунак, адкрыў мне гэты самы доступ да гэтага самага праекту, і цяпер я магу ствараць банкі і збіраць грошыкі, не як нейкі бамжара праз картку. Ось, а можна ось і вот так. І праз QR-код, і можна нават міма зноўку, і бачыць, колькі там збіраецца, і ўсё такое, і калі што, апісанне і спасылка на гэтую банку ёсць унізе у апісанні пад трансляцыяй. Сталкер 2 вже пройдены? Не, Сталкер 2 не пройдены по одной причине, что Сталкер 2 на моем компі не тягне. Ось, я спробував навіть і на ноутбуці його запустити, там трошки лепш відеокартка. Але ні на комп'ютері, ні на ноутбуці він нормально не пайшов, тому я поки що забив на його хер. Ось, і не сталкерую. Чекаю, кажуть там, що щось там зроблять, і щось там нібито зробить, каб менш там вимагала я на гэтых самых ресурсаў ад відеокарткі, мабуть, я змогу паграць. Просто там у меншых нейкіх там наладках і так далей. Але не ў гэтым сутнасць. Дык ось, цяпер можна данаціць сюды, калі вы хочаце мяне падтрымаць, все застаецца так, як і было. Тобто за донати від 500 гривень будуть всілякие, скажем так, ну не всякие, а одна, скажем так, плюшечка, про яку ви довідаєтеся, коли гэты донати власне адбудуться. І яшчэ такі момент, що ось хто перший там щось закіне, має спрацаваць гэты віджет, ён будзе тут. Віджет з котом. Монобанковским. Ось, тому будуть всякі оповіщення, і, ну, буде таке. Больш цікаво, скажем так, буде. Ось, але для гэтага треба щось закидати. І легкий байт на донати. Ну, давайте почнем. Почнем ми, напевно, з того, що і зазначено, в принципі, першим ось у описанні відео, у назві сьогоднішнього ефіру. Гэта такі last dance, як кажуць амерыканцы,
або такі падарунак, адыходзячы ад Байдена, ад каго не чакалі, так гэта ад Байдена, якіх нейкіх там дзеяў. Але ось сам Байден гэты самы крок зрабіў і дазволіў Украіне выкарыстоўваць амерыканскую зброю па тэрыторыі Расіі. Ну і зразумела, адразу ж пасля гэтага далучыліся да гэтай цудоўнай ініцыятывы такія краіны, як Великабрытанія і Францыя. А вось Германія не змагла далучыцца да гэтай цудоўнай ініцыятывы з прычыны таго, што не пастачае яна ва ўкраіну далекабойных усялякіх штук. Але пра гэта мы яшчэ там потым распавядзем. І як, в прынцыпе, і чакалася, як толькі, так і адразу, і літаральна сотні не прайшлі, як ужо гэтыя самыя ракеты і Storm Shadow і Атакамс былі выкарыстаныя па тэрыторыі Расіі. Там нейкія камандныя пункты, нейкі завод і шосьці там яшчэ там нейкі склады. Карацей, ўсё, да чаго можна было б дацягнуцца, так што яшчэ там не паспелі неяк прыхаваць. І тое, што там за данымі выведкі мінімальна было абаронена, власна, ад гэтых самых ракет, там, в прынцыпе, і нанеслі гэты самы удар. В прынцыпе, все добра, все эфектыўна, ўсё працуе, акрамя расійскай проціпаветранай абароны. Ось, што таксама вельмі раздратавала уласна Пуціна. Чаму? Таму што літаральна ось як толькі ось гэтае рашэнне было прынята і пра яго галасілі, Пуцін, ну, нібыта там праз нейкія парламенты там расійскія, якія там ёсць, змяніў дактрыну ядзерную. Ось, і калі раней, там, калі не памыляюсь, раней было так, што можна ёбнуць ядзеркай, калі па табе ёбнулі ядзеркай, умоўна кажучы. Ось, то зараз можна нібыта ёбнуць ядзеркай проста, калі хтосьці нападае на твою тэрыторыю або выкарыстоўвае зброю іншых краінаў, каб нападаць на твою тэрыторыю. Ось, і ось, як Варшавський пише, що ми цю доктрину вже разів 10 порушували. Мінавіта так. І навіть не 10, мабуть, і більше. Ось, і гэтыя так званыя чырвоныя лініі, якія там нібыта хтосьці мае перайсці, ось ужо даўно, напэўна, і перасталі існаваць праз тое, што забагата ног па гэтых лініях ужо праходзіла, і нават не тое, што там нагамі праходзілі па гэтых лініях, там і на бранёванай тэхніцы ездзілі па гэтых лініях, таму там ужо нічога і няма. Але некаторыя палітыкі працягваюць казаць пра гэтыя лініі, ось, і гэтак далей. Ось, але зноў щось у ОБС з'явілася паведамленне ад Наталі Поліщук, а ось у трансляцыі Ютуба не з'явілася. Цікава. Ну ладно. Пачакаем. Мабыць, там штосьці паганае напісана, і YouTube не адразу паказвае, таму што на праверку адаслалі гэтае паведамленне. Пабачым. Ну так, зразумела, чаму. YouTube не любіць гэтае слово на літару М. І што там? Так, ось саме яны і забігали. Ось, але YouTube не любіць гэтае слово, і таму, напэўна, гэты каментар толькі вось неяк праз ОБС-ку, праз гэты виджет і патрапіў у эфір, таму што яго не у самому Ютубе яго няма. Баніць YouTube всялякія такія, як то кажуть, русафобскія наратывы. Ось, таму такое. Ось, ну і зразумела, што проста прыняццём гэтай самай ядзернай дактрыны
все не скончылася, таму што гэта як, ну, скажем, прямо гэта як пёрнуць у муку. Тобто ефектаў то багата, але эфектыўнасці мала. Ось, ні, я не підстригся, я просто вже заростаю. Ось, і Росія використала балістичну ракету, якую, власне, сам Путін і так ганарово назвав «Орешник». Ось, ёсць такая любоў да всялякіх хвойных і лістных раслін. Ось, у назвах усялякіх іхніх ракет. Ну і ввогуле там всякія тюльпаны, піоны, гваздзікі і гэтак далей. Ось, і нібыта вось гэта была выпрабаванне, нібыта ракета такая новая, що прям навей толькі гадзіннік на руцэ у Пуціна. Ось, але што вядома пра гэтую ракету, уласна? Пра гэтую ракету нічога не вядома. Ось, вядома, што толькі тое, што, уласна, Пуцін распавядаў пра гэтую ракету. Таму што ніхто гэтую ракету, уласна, ніколі не бачыў, ніхто яе не выкарыстоўваў, пра яе разробку ці ўжыванне таксама ніхто ніколі не распавядаў, і тут нібыта першы такі ось адразу баявы выпрабавальны пуск адбыўся гэтай ракетай. Ось, і насамрэч ось гэтае апісанне таго, якія характарыстыкі, уласна, мае гэтая ракета, можна звесці да таго, што Путін сказаў: у мяне хер 30 сантыметраў, хто не верыць, я шчыра кажу, што ён там сапраўды 30 сантыметраў. Прыкладна так выглядаў увесь опіс, усё апісанне магчымасцяў ракеты «Орешник» са словаў Пуціна. Таму што там і нейкія 10 махаў, ён сказаў, што 10 махаў гэтая ракета ляціць, і падзяляюцца боегалоўкі там, калі на пэўнай там стадыі. І нібыта гэтыя падзеленыя ўжо боегалоўкі ляцяць таксама з надгукавым гэтым самым, з надгукавой хуткасцю, што тэарэтычна, ў прынцыпе, немагчыма. Ось, але ў Пуціна ўсё працуе сама так. Ось, у парушэнні ўсіх законаў фізікі магчымых. Ось так працуе. Таму, уласна, сама такое параўнанне з апісаннем дзеяння і тактыка тэхнічных характарыстыкаў гэтай зброі я вам і прывёў. Ось, багата пра гэта таксама яшчэ невядома, але ось там сёння, дарэчы, ось і Зеленскі ў сваім выступе сказаў, што ось сабралі там гэтыя самыя уламкі, пачалі там нейкія эксперты над гэтым всім працаваць, каб проста зразумець, з чаго гэта зроблена, і калі ты зразумееш, з чаго гэта зроблена, ты зразумееш, як яно працуе. Ось, пры гэтым там некаторыя фотаздымкі патрапілі у сеціва вось гэтай самай ракеты, і там нібыта нейкі нумар, і па гэтым нумары там хтосьці там шосьці заасінціў, як то кажуць, і нібыта гэта нейкая ракета, якая ўвогуле там у 1900, не 1800. У 1998 годзе там разраблялася і шосьці там рабіла. Ось, таму, як бы, што я магу сказаць на рахунак гэтай ракеты? Што некаторыя пачалі адразу: «Сё, там нам пізда, тут такая новая ракета, там овер дахуя гэтых боегаловак на нас паляціць, і калі што, то ўсё». І нават Верховная Рада вырашыла, што ім таксама трэба ўзяць на ўсялякі выпадак выхадны дзень, таму што, ну, немагчыма ж працаваць, тут же ж цэлы Орешник паляць. Я калі гэта назва, гэта просто... Не магу я гэтую назву на сур'ёзных шчах называць. Ось, і, карацей, ось так. Вельмі небяспечна. Аказваецца, было, але па факту пердзёш у муку. Ось, таму што, як сказаў Євген Карась на сваім эфіры, які там быў
уласна на месцы, дзе гэты самы арешнік быў застасаваны. Ніякіх такіх надуразлівых руйнаванняў гэты самы арешнік там не стварыў, пры тым, што было зафіксавана, калі не памыляюся, там 6 ці 7 выбухаў. Тобто вось гэтая боегалоўка падзялілася там на 6 ці 7 часцін, і ёсць там меркаванне, што іх было 8, але адна нібыта не здэтанавала. Ось, і сказаў, што, ну, руйнаванні дзесь якось ад двух звычайных ракет. Адзіны мінус таго, што гэта ракета балістычная. А балістычныя ракеты трошкі складаней збіваць, чым звычайныя, таму што звычайныя ляцяць паралельна зямлі, а балістычныя яны ляцяць па параболе, калі я не памыляюся, типа гіперболя. Парабола, здаецца. Гіпербола это ўжо такая хвалёвая лінія, а парабола гэта такая дуга. Ось, і карацей, просто ракета вылетае ў стратасферу, там менш гэты спроціву паветра, там ёй прасцей ляцець, прасцей набіраць хуткасць, і потым яна пачынае зноўку зніжацца ўжо па такой максімальна вертыкальнай, калі можна так сказаць, траекторыі на там тую крапку, на якую яна мае лецець. Ось, і саме таму іх складана збіваць, таму што вось гэты прамежак, калі вось ракета гэта патрапляе в зону дзеяння радыёлакацыйных гэтых усялякіх установак, вельмі невялікая. Ось таму саме толькі ў гэтым ёсць складанасць. Ну і зноўку ж, як Пыня казаў, што нібыта гэта ракета просто там не збівальная. Ніхто не можа збіць. Нагадаю, гэтак жа сама Пыня казаў у свой час пра кінжалы. Кінжалы гэта просто там супер-пупер, гіпер, ультра, мега трон, ось, які просто немагчыма збіць. Зараз ужо там, напэўна, пальцаў рукі ног не хопіць для таго, каб пералічыць усе тыя кінжалы, якія былі, скажем так, загубленыя у паветраным простары Украіны. Таму, зноўку ж, все гэта апісанне гэтых тактыка-тэхнічных характарыстык гэтай ракеты і яе магчымасцяў, ну, яно смешнае. Ну, як я і казаў, што гэта выглядае, як у мяне 30 сантыметраў, і я вам кажу гэта шчыра. Ось, а калі вы не верыце, вам прыйдзецца паверыць, таму што я шчыры чалавек. Я не магу падманваць. Ось, ну, смешна такое, насамрэч, чуць і бачыць. Ось, але некаторыя украінцы ўжо пачалі там, калі да гэтага, калі абралі Трампа, там яны толькі размецілі, дзе мае быць паміральная яма, зараз ужо гэты арешнік некаторых просто там дабіў, і все там, і паміральная яма ўжо пачала капацца. Ось, што нібыта гэта арешнік, і ён можа быць яшчэ несці, можа, і ядзерныя гэтыя боегалоўкі. Ось, і карацей там ўсё прапала, але, ну, як бы, на мой уласны погляд, нічога не прапала, нічога не страчана. Я перакананы, нават і калі будзе зноў застасаванне гэтай самай ракеты, так проста ўжо ўсё не адбудзецца. Таму што ўсё адбываецца ў параўнанні. Ты штосьці бачыш, як гэта працуе, і ты шукаеш процідзею на гэтыя дзеянні твайго ворага. І ўсё ж такі я перакананы, што Украіна, украінскія ваенныя і всялякія іншыя, всялякія ваенныя, якія дапамагаюць Украіне, таксама яны не гэтыя самыя не балванчыкі шкіряныя, а ўсё ж такі знаюць, што да чаго, як яно працуе і як гэтаму супрацьстаяць. Таму я б так вельмі не глыбокую гэтую паміральную яму выкапваў. Так, пум-пум-пум. Вось неяк хутка, здавалася, столькі навінаў шмат, але неяк хутка ўсё пра гэта самае.
Ось, калі павяртацца зноўку ж да гэтага выпрабавання гэтага самага арешніка, цікава было пасачыць і за тым, як іншыя рэагавалі на ўжыванне гэтага самага азбраення. Ось, і гэтае ўжыванне было не вельмі такім, скажем так, не мела такі самы эфект, які б можна было ад яго жадаць, таму што ну, акрамя занепакоення, ось, амаль што нічога не адбылося. Адбылося толькі ось тое, што я казаў, пра што я казаў, што мы паразмаўляем яшчэ, гэта смешная сітуацыя з Олафам Шольцам, ось, які вызнаў недапушчальнасць эскалацыі ось праз ужыванне ось гэтага самага арешніка, недапушчальнасць падальшай эскалацыі канфлікту, і сама для недапушчальнасці падальшай эскалацыі гэтага самага канфлікту ось праз ужыванне арешніка Германія не будзе надсылаць ва ўкраіну ракетныя комплексы Таурус. Ось выглядае проста, ну, вельмі камічна. Гэта там, напэўна, Шольц зараз будзе казаць пра гэтыя таурусы просто пастаянна. Я схадзіў сёння у прыбіральню па вялікаму, і саме таму мы ва ўкраіну таурусы надсылаць не будзем. Вітаю таксама пана Ікса. Ось, і там я сёння выпіў пінту цёмнага піва, ось, і саме таму мы ва ўкраіну таурусы надсылаць не будзем. Ось, ну, выглядае насамрэч вельмі камічна. Ось, таксама некаторыя там эксперты выказалі толькі занепакоенасць і заклікалі да дээскалацыі канфлікту. Ось, а як мы ведаем, што усялякія там заахвочванні і маральная падтрымка, калі можна так сказаць, яны не вельмі дзейсныя ў сучасных рэаліях, у тым ліку і палітычных. Ось, таму вялікіх нейкіх зменаў чакаць не варта. Бліжэйшым часам, нават нягледзячы на тое, што гэты арешнік быў застасаваны. Ось, да таго ж Зеленскі склікаў нараду у фармаце Украіна-НАТО для таго, ось саме, каб 26 лістапада яна адбудзецца, тобто праз 2 дні. Ось, і там ось будуць абмяркоўвацца пытанні датычна застасавання Расіі гэтага самага арешніка. Да таго ж часу я перакананы ўжо гэтыя абломкі, тое, што там знайшлі на месцы выкарыстання гэтай самай ракеты, ўжо там неяк прааналізуюць, пабачыць, што гэта, з чаго гэта зроблена, ось, зробяць нейкія высновкі накшталт таго, колькі гэтага ўсяго можна там вырабляць і ўвогуле за дапамогай якіх краінаў яшчэ, ну, таму што я перакананы, што уласнымі, скажем так, патужнасцямі не зможа Расія гэтую ракету рабіць. Ось, таму паглядзім, бліжэйшым часам варта за гэтым пасачыць, проста дазнацца, з чаго гэта ракета зроблена і хто ўвогуле прычетны, што гэта ўвогуле за ракета. Таму што, ведаючы Расію, і там просто можна взяць там які-небудзь танк Т-82, налепіць на яго дадатковую гэтую самую актыўную броню дынамічную і сказаць, што гэта там самая найноўшая наша разробка і ось супер-мега-танк. Хаця там гэта танк 82-го году выпуску застанецца, такі ж самы. Таму казаць пра тое, што гэтая ракета нейкая супер-мега новая, ну, таксама уласна мне не вельмі пасуе верыць у гэтую навіну. Так, ну і перад тым, як мы перайдзем да ўжо там, як звычайна, беларускіх навінаў, давайте яшчэ каментары тут трошкі ёсць. Думаеце, ця ракета була в одному екземплярі?
Ну, невядома насамрэч, бо хтосьці кажа, што гэта ўвогуле магла быць і не арешнік гэты самы, а быў такі ракетны комплекс рубеж у свой час там распрацаваны, і ёсць меркаванне, што гэта ён сама быў ужыты, і проста яго назвалі арешнік. Проста выдумаць штосьці новае, каб напужаць просто новай назвай. Типа, мы разрабілі такую новую ракету. Ну, гэта тое ж самае, што той же самый аўтамат Калашнікова 12, АК-12. Ну, калі взять АК-12 і АК-74, ну, там розніцы амаль што не будзе. І у некаторых момантах датычна надзейнасці і магчымасці для мадэрнізацыі, не заводской мадэрнізацыі, власна, АК-74 нават лепшы за АК-12. Таму ці быў сэнс увогуле разрабляць гэты АК-12, просто каб сказаць, што ось, а мы там з АК-74 зрабілі АК-12. І ён такі там, типа, класны, там тактыкульны і гэтак далей. Ну, гэта смешна. Тое ж самае адбываецца і з ракетамі. З гэтымі. Там можа быць гэта ракета Рубеж, якая там яшчэ там пры радзянскім савецкім звязе распрацоўвалася. І просто ось зараз там вырашылі неяк пачаць ось гэта ўсё прасоўваць ось гэтую сваю ядзерную дактрыну і палохаць балістычнымі ракетамі невядомымі, якія раней нідзе не паказваліся, нідзе не свяціліся. Ось, і назваць яе неяк там арешнік. Потым не здзіўлюся, калі будзе з'явіцца яшчэ і баярышнік. Ці там якая-небудзь там альха. Ну, альха штосьці ўжо ёсць такое. Если я чуў про такую назву. Сосна там якая-небудзь з'явіцца. Балістычная, найноўшая балістычная ракета 24-го году разробкі. Ось, а калі так фарбу здерці з надпісам сосна, там можна пабачыць «Изделие 502». Ну, ці што-небудзь такое. Ось, таму, як бы, я б не вельмі напружваўся на гэты рахунак. Враховуючи, як швидко вони роблять нові ракети, то, скоріше за все, це була якась переробка старої ракети. Ну, власне, про гэта некаторыя эксперты і казалі, ну, і так просто, мабуть, там пофарбавалі по-іншаму ракету і назвалі нанова. Можа быць такое. Можа быць, што просто там купу грошей убухалі ў разробку гэтай ракеты, а насамрэч гэтыя грошы дзесьці там хтосьці папіліў. Ось, просто взяли якую-нибудь іншую ракету і назвалі таксама. І выдалі яе ось за гэтую ось найноўшую ракету. Таму што пра тую ракету таксама ніхто не знае. Ніхто не бачыў. Ось, і сказалі, а ось гэта ўжо новая ракета. Гэта не тая, ось, пра якую мы казалі, якую ніхто не бачыў і каму ніхто не паказваў, і ніколі яна не выкарыстоўвалася. А ось зараз ось гэта ўжо новая. І як бы, ну, пакуль ось там эксперты, хто сур'ёзна займаецца гэтай справай, не дазнаюцца там, што там за уламкі ўласна гэтай самай ракеты, з чаго яна зроблена, ці гэтак далей, і гэта ўжо будуць адказы на тое, ці сапраўды яна там гэтай 10 махаў можа летаць, ці дасягае на гіперзвуку. Ну, адзінае, што я магу сказаць, што боегалоўкі, якія падзяляюцца ў балістычнай ракеце, не могуць фізічна манеўраваць, лецець з хуткасцю гіперзвуку, тобто хутчэй, чым хуткасць звуку. І пры гэтым яшчэ манеўраваць, нібыта там абыходзячы проціпаветраную абарону. Ну, гэта фізічна немагчыма, таму што гэта проста немагчыма. Няма такіх тэхналогій, да і сэнсу ў гэтым, в прынцыпе, няма. Потому что там траектория просто такая, что и без того складана збивать. Тому всякие гэтыя заявы, пыні, что там супер крутая, там працей зорка смерти, а не орешник. Ось. Ну, вони непогану зброю роблять, нова чи стара, але вона працює. Ну, як кажу, АК-74 гэта добры аўтамат. Не кажу, што ён там супер выдатны, але ён добры, ён надзейны, ён працуе. Ось, але
падальшае развіццё вось гэтых самых серый вось гэтай калашнікава под 5,45. Ну, яна не выглядае нейкай добрай. Ці яна просто ці пайшла не ў той бок развіцця, і щось такое. Таму што АК-12, прынамсі першай мадыфікацыі, пра другую кажуць ужо, што, мабыць, там штосьці дзесьці і лепш яна стала, але ну, з таго, што я, напрыклад, ведаю, няма магчымасці дадатковых усталёўваць на гэты АК-12 дадатковае абладнанне, якое выпушчана не заводам. Тобто, калі натаўская зброя, любая натаўская зброя, ёсць стандарт, напрыклад, планкі Пікаціні, на якую усталёўваюцца усялякія дадатковыя штукі, там ліхтарыкі, ці лазерныя указкі, ручкі пераносу вагню, каліматары, прыцэлы, ўсё што заўгодна, яно ставіцца на гэтую планку Пікаціні. Яна стандартная на шмат якой зброі. У АК-12 гэта нейкая там свая разробка планкі нейкай, на якую можна усталяваць толькі прыцэлы, якія робіць гэты самы калашнікаў, канцэрн гэты калашнікаў, ці як завод калашнікаў. Ось, і ўсё, і нічога іншага ты не паставіш. І калі там, напрыклад, не вырабляюць яны каліматары, ты не паставіш нейкі каліматар. Калі ты хочаш нейкі там асаблівы каліматар, ты зноўку ж яго туды не паставіш, таму што ты можаш паставіць толькі тыя каліматары, якія робіць гэты завод калашнікаў. Прыцэл толькі той, які зробіць завод калашнікаў. Ось. Плюс да таго абслугоўванне стала складаней праз тое, што спрасцілі некаторыя хадавыя часціны, напрыклад, газавую гэтую штуку, як яна. Ось газавая камера з газавым поршнем. Ось, яна там стала неразборнай. Яе стала складаней абслугоўваць, складаней чысціць, праз гэта яна хутчэй забіваецца, таму што там не такі вялікі канал. Ён вельмі хутка закопчваецца і ўжо не хапае, скажем так, моцы гэтых самых парахавых газаў, каб нават узводзіць затворную раму. Ось, усё праз складнасць абслугоўвання. Ось, таму, як бы, гэта ўсё... Ну, навошта было гэта ўсё разрабляць? Ну, хутчэй за ўсё, каб і далей піліць вось гэтыя грошы, якія пайшлі на разробку. Ось, і да таго ж, калі ты разрабляеш зброю, ты і всялякія абвесы да гэтай зброі таксама атрымліваеш заказы пад гэта ўсё, таму што ну, просто немагчыма ніякія іншыя абвесы на гэтую зброю павесіць, акрамя тых, якія прадугледжвае канструкцыя, якую ты загадзя зрабіў такім чынам, каб толькі ты мог гэта ўсё вырабляць, а не хтосьці іншы. Напрыклад, там на той же заходняй зброі, як я казаў, усё выкарыстоўваецца на планкі Пікаціні. Ты на планку Пікаціні што заўгодна сабе паставіш. І прыцэл, і каліматар, і фонарик, там, і камеру, і ўсё што заўгодна. І ніхто там не скардзіцца, што все выкарыстоўваюць, і ўсіх гэта задавальняе. Ну, в плане АК-12 він багато кому подобається з наших, тому тут відносно, але вони кажуть, їх робити тисячами, як не крути, роблять тисячами, як не круті, а ми ні. Ну, там, хоча за все, АК-12 другого покоління, коли можна так сказати, вони вже більш там удосконалені і трошки там модифіковані ось гэты ось узли, про які я казав, що вони там не вельми паспяховыя былі. Але, скажем так, людей, які у захваце ад АК-12, я сустракаў значна менш, чым людзей, якія, напрыклад, у захваце ад таго ж самага Скару, шведскага вырабніцтва, Скар L, напрыклад, ці ад ЧЗ Бренд 2. Людзей, якія ў захваце ад гэтай зброі, я сустракаў значна больш, чым тых, хто ў захваце ад АК-12. Я ведаю людзей, якія ў захваце нават былі ад АКСУ-74. Ось, камусьці падобаецца. Мне таксама яна падобалася просто таму, што яна маленькая. Гэта ось АКСУ, яна маленькая. Ксюха, як яе называюць. І там іншае яшчэ ёсць слова. Сучка. Ось, але я Ксюха звычайна называю. Ось, яна зручная, і калі табе просто зброя сама стрелецкая не вельмі патрэбна, тому што ты там
артылерыі ці ты там водзей, калі яна просто так, што яна мае быць, то тут, скажем так, яна зручная. Але гэта не азначае, што яна там звыш'якасная. Ось. Так, все каментары прачытаў, все распавёў. Таму зараз павяртаемся да апошніх навінаў датычных Беларусі, але перад гэтым я вам нагадаю, што было б непаганенька паставіць падабаечку ось гэтаму відэа, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі. А калі яно скончыцца, гэтая трансляцыя, потым яшчэ напісаць каментары, бо щось вы падзабілі хуйца, шчыра кажучы, на гэтую справу. Ось толькі некаторыя яшчэ там адказна ставяцца да гэтай самай справы пашырэння нерасійскамоўнага Ютубу, таму што сама праз гэта алгарытм Ютуба разумеюць, што тут штосьці цікавае і штосьці вартае таго, каб гэта прапаноўваць большай колькасці людзей паглядзець. Тое ж самае датычыцца не толькі каментароў, але і падабаек, якія вы праціскаеце. Таму што толькі вось праз гэтыя вось штукі YouTube, ягоныя алгарытмы разумеюць, што вось гэта цікава і гэта трэба прасоўваць. Ось, таму не забывайце, калі ласка, пра гэта, і будзе вам шчасце, як то кажуць. Будзе тут больш інтэрактыву, больш людзей будзе прыходзіць на трансляцыі. Чым больш людзей будзе прыходзіць на трансляцыі, тым часцей, напэўна, можна будзе рабіць гэтыя самыя трансляцыі. Ну і ўсё такое. Таму, як бы, давайце, таксама падключайцеся да гэтай самай барацьбы, скажем так, з расійскамоўным сегментам. Каб расійскамоўнага сегмента ставала менш, трэба прасоўваць не расійскамоўны сегмент. А вы, як вы бачыце, а я, як вы бачыце, не па-расейску размаўляю з вами. Таму ось так, не забывайце пра каментары. Калі у вас ёсць нейкія там асабістыя прапановы, пытанні, ці просто там нейкія пабажанні, абмеркаваць нейкія тэмы ў эфіры, то уласна ось Telegram, на які вы можете напісаць, я там заўсёды ўсё прачытаю, на ўсё адпавяду. Ну і заўважце, што ў нас тут абновачка на экране. З'явілася банка, мне адкрылі Монобанк, і таму, калі вы хочаце, калі вы там Рокфеллер, і там Ілон Маск ці Дональд Трамп раптам па фінансавых магчымасцях, і вось ёсць непатрэбныя вам грошы, якія можете закінуць мне на банку, ось, як я назваў яе, на чудовае жыцця. Ось, в прынцыпе, колькі там 5000 я паставіў, мне хопіць на чудовае жыцця просто сплачваць за кватэру. Ось, ужо будзе для мяне нашмат-шмат лягчэй. Ось, QR-код адзін, калі тут не скануе, ёсць яшчэ міма. Ёсць яшчэ ось тут QR-код, гэта на тую ж самую банку. І калі ўжо і гэта не працуе, тады ўжо вам уніз у апісанні пад відэа, там гэтая банка ёсць. Таксама, калі вы дзесьці за мяжой знаходзіцеся, таксама вы можете дапамагчы падтрымаць праз такую платежную сістэму, як PayPal. Дадзеныя гэтай сістэмы таксама знойдзеце унізе пад відэа у апісанні. Так, ну і астатнія навіны. Астатнія навіны датычна Беларусі. Хацеў я іх яшчэ мінулага разу гучыць, але штосьці забыўся. Забыўся і неяк не распавёў. А навіны былі такія, што аблаву правялі сілавікі ў Беларусі, правялі аблаву і, уласна, аблаўлялі, калі можна так сказаць, родзічаў палітвязняў. Тобто тых людзей, якія ўжо і так сядзяць. Ось, таму што некаторых палітвязняў ўжо заканчваюцца тэрміны. Ось яны выходзяць, на іх месцы трэба новых саджаць, таму што, як вы ведаеце, а калі не ведаеце, я вам гэта распавяду, у турмах людзі працуюць. Іх змушаюць некаторых працаваць,
Ось, і вядома, што заработную платню яны получаюць неадпаведную тым, якую працу яны выконваюць. Атрымліваюць нейкія там капейкі, ось, за якія, ўласна, і працуюць. І таму такая вось танная працоўная сіла гэта вельмі зручна. Ось, вельмі зручна для асабіста таталітарнай дзяржавы, такой як Беларусь. Ось, і таму вось такія вось аблавы і адбываюцца. Але бывае такое, што не патрэбны аблавы. Таму што, як то кажа, Лукашенко не можа, Ціхановская дапаможа. Ось, таму што праз усялякія фонды, тая ж самая Ціхановская дапамагае гэтым самым родзічам палітвязняў, і каб была нейкая справаздача, зразумела ж, яны перарахоўваюць грошы на рахункі вось гэтых самых родзічаў, гэтых самых палітвязняў, у выніку чаго гэта ўсё адсочваецца пэўнымі структурамі, гэтых атрымавачаў гэтай самай неабходнай нібыта дапамогі арыштоўваюць і накладаюць штраф. Ось, астатняе з таго, што мне вядома, 1000 беларускіх рублёў атрымала грамадзянка Беларусі, якая там была родзічкай аднаго з палітвязняў. Ось, 1000, гэта 330 даляраў, ну, 350 па курсе сённяшнім беларускім. Ось, і атрымала штраф на 4800. Тобто ти атрымаў 1000, яе, хутчэй за ўсё, таксама канфіскавалі, як доказ, уласна. Ось, і яшчэ 4800 зверху табе накінулі, што як бы ты лепш не выёбвайся, сидзі тут ціха і нікаму тут нічога не распавядай. Ось, і такім чынам Святлана Георгіевна разам са сваімі пасіпакамі працягвае дапамагаць сем'ям палітвязняў, якія знаходзяцца у тым ліку на тэрыторыі Беларусі. Ось. І яшчэ адной такой рэзананснай навіной, звязанай з Беларуссю, была экстрадыцыя былога ваяра палка Каліноўскага Васіля Веремейчыка. Ось. І экстрадавалі яго не з Расіі, і не з Грузіі, і нават не з Казахстану, і не з Арменіі, і не з Узбекістану, і не з Китаю, і не з Карэйскай Паўночнай Рэспублікі, а з В'етнаму. Ну, падавалася б, дзе Беларусь, а дзе В'етнам, але вось так вось працуюць спецслужбы. Ось, і што я магу на гэты конт сказаць? Па-першае, що могу сказаць, што паехаць у краіну, якая не ёсць нейкай небяспечнай у любым выпадку, а В'етнам і ўвогуле краіны Азіі, ну калі гэта толькі не Паўднёвая Карэя, напрыклад, то нават і Паўднёвая Карэя там не вельмі такая небяспечная не ў плане дэмакратыі там і працы законаў, у плане того, што побач ёсць Паўночная Карэя. Ось, але В'етнам, усялякі, ну, гэта тое ж самае, што спрабаваць уцякаць ад рэпрэсіі ў Беларусі і уцякаць у Расію. Гэта па факту як адна дзяржава, таму што рэпрэсіўны апарат, што там працуе аднолькава і мае сувязі і падтрымлівае, уласна, адзін аднаго. Ось, да тых жа краінаў небяспечных можна аднесці і ты, якія пералічыў да гэтага, гэта той же самы Казахстан, які застаецца ў сферы ўплыву Расіі, а значыць і Беларусі, таму што там АДКБ і гэтак далей. Тая ж Грузія, і тут, як бы, ну, можете мне там запярэчыць, што там ось там такія людзі класныя ў Грузіі, такія ось там шчырыя і гэтак далей, але кіруючая партыя ў іх увогуле не класная. Ось, і якія б не былі там цудоўныя людзі, гэта не адмяняе таго, што ўлада ў гэтай краіне не ёсць дэмакратычнай.
Ось, а калі ўлада не дэмакратычна, то і пра нейкую законнасць таксама казаць складана. Ну і В'етнам гэта туды ж сама. Не чуў ніколі пра нейкія дасягненні в'етнамскай дэмакратыі. Ось таму уласна для мяне не дзіўна. Не дзіўна, што з гэтай краіны экстрадавалі беларускага ваяра. Ось, і дзіўна, што я сам ведаю гэтага чалавека, дзіўна, што ён вырашыў, што там ён будзе ў бяспецы. Ну, ён скажем так, чалавек мае розум, ён там не нейкі там адбіты наркаман і гэтак далей. Мае розум, мае разуменне, як пэўныя працэсы адбываюцца, але ну, уласна мне невядома, чым ён карыстаўся, якімі гэтымі самымі фактамі апеляваў уласна для самога сябе, каб для забяспечання ўласнай бяспекі паехаць ва В'етнам. Ну, ж пачалі всялякія падымаць, што там Літва забараніла яму уезд у Літву з прычын нацыянальнай бяспекі. Ва ўкраіну яму быў забаронены ўезд таксама з прычын нацыянальнай бяспекі. Невядома там, дарэчы, там СБУ ці дзяржаўная міграцыйная служба там гэтую забарону рабілі, здаецца, СБУ. Ось, па чыёй указцы гэта ўсё рабілася, таксама невядома. Ёсць там нейкія здагадкі праз там гэтых штаб палка Каліноўскага і гэтак далей, праз канфлікты. Ну, глядзіце, мне таксама канфлікт быў са штабам палка Каліноўскага. Ён нікуды не дзеўся, скажем так. Я гэтых людзей пры любой магчымасці паказаць ім, дзе іхняе месца, я ім яго паказваю. Ось, і называю іх тым словам, якім маю называць. Але пры гэтым я ва ўкраіне. Я ва ўкраіне, я атрымліваю статус рэзідэнта ўкраіны. Монабанк у мяне ўжо ёсць. Ось, і добра сябе пачуваю. І не збіраюся у В'етнам. Ось, таму усялякія ёсць выпадкі, усялякія гэтыя самыя прычыны. Факт у тым, што калі ты ўжо адзначыўся вайной ва ўкраіне на баку ўласна ўкраіны, не варта ехаць у тыя краіны, якія адкрыта не падтрымліваюць Украіну. Калі прасцей нават казаць, не варта ехаць у краіны, якія не ўваходзяць у блок НАТО. Гэта каб ужо ўвогуле было зразумела. Ось, Украіны, якія не ўваходзяць у еўразвяз, таксама ехаць не варта, калі браць ось такую бліжняе, як то кажуць, замежжа. Ось, сітуацыя, канешне, сумная, але, ну, якая ёсць. Ось, таксама адзначыцца хочацца, што пан Стрыжак і ягоны фонд Байсол, здаецца. Ось, гэта як беларускі притула, толькі менш прытульны, калі можна так сказаць. Ось, уже і збор адкрыў, уже там на дапамогу Васілю, што мне ўласна смешна, таму што маё ўласнае меркаванне пра то, што я не разумею, як, збіраючы грошы ў Еўропе, можна дапамагчы чымсьці Васілю. Кажуць, што там на адвакатаў наняць, ну, як бы, я, канешне, мабыць, мы пра розныя Беларусі мяркуем з панам Стрыжаком, але я не памятаю, каб адвакаты ў Беларусі неяк дапамагалі пазбягаць пакаранню. Ось, ну, а каб дазнацца, як таксама мне казалі, што аргумент, што типа, ну, адвакат гэта проста як звязок, як сувязь нейкая з ось чалавекам, каб проста дазнавацца, як там яго справы. І, ну, на што мне ёсць іншы аргумент. Каб дазнацца, што чалавеку пізда, не абавязкова там за 3-4 тысячи еўра наймаць яму адваката. Калі чалавека экстрадавалі з В'етнама у Беларусь, то, ну, яму пізда.
Ну, гэта 100%. Яго будуць там цягаць па якіх-небудзь там перадачах, ён там будзе даваць вось гэтыя усялякія расповедзі пра тое, як там што гатавалася, з якіх накірункаў гатаваўся наступ на Беларусь, вось пра якія-небудзь там выгаданыя натаўскія базы, падрыхтоўку і гэтак далей. Ну, карацей, ўсё, што яму скажуць, ён пра тое і будзе распавядаць. Просто таму, што ягонаму жыццю загражае небяспека. І каб пра гэта дазнацца, не абавязкова 8000 еўра збіраць на нейкіх адвакатаў і дапамогу, як гэта робіць пан Стрижак. Так, Варшавская ТЦК пише, що чув про цю екстрадицію, був в шоці. Ми всі знаємо, що на нього чекає. Ну, ось якось, ніяк так. Буде щось на кшталт, як з гэтым, з Протасевичем. Ось калі цэлы самолет, самолеты іншаземнай кампаніі Ryanair, падняўшы вынішчваць у паветра, Лукашенко пасадзіў самолет, загрожуючы, скажем так, адкрыць агонь по гэтым самым самолете, прыкрыўшся, што нібыта там выбуховае, было паведамленне пра нейкія выбуховыя рэчавіны на борту. Ось, а насамрэч там просто быў Протасевич. Ось, Протасевича арыштавалі, і зараз ён там працуе такім, як нібыта дэмакратычным блогерам. Ось, у Беларусі. Ходзіць там з гэтай з Калеснікавай щось там размаўляе. Ось, таму такое. Таму я не збіраюся ехаць нейкія іншыя краіны, у якіх я прынамсі не ўпэўнены на 1 мільярд адсоткаў, што мяне адтуль не экстрадуюць. Ось, напрыклад, у Малдову. Не, я ў Малдову мабыць, і не паеду. А ось всякі іншыя там краіны ездзіць. Ось, але яшчэ трэба візу атрымаць. Так, в прынцыпе, ўсё, пра што я хацеў распавесці, я вам распавёў. На банку сёння ніхто не закінуў нічога. Новая баначка. Хто хоча першым быць? Гэта потым патрапіць у нарэзкі на Ютубе і на ТикТоке. Ну, ось тут, дзесь тут мае з'явіцца код. Гэты виджет Монобанку пра папоўненне банкі. Ось, калі у вас не працуе ось гэты QR-код, можна яшчэ ось гэты спробаваць. Ён трошкі большы. Ось, але я спробаваў з тэлефона, і той, і другі ў мяне працуе. Калі вы, уласна, ў тэлефоне і так сидзіце, можете у опісе пад гэтай трансляцыяй ёсць пасыланне на Монобанку. Калі вы дзесь за мяжой знаходзіце, вы можете праз сістэму плацяжоў PayPal падтрымаць фінансава ў тым ліку аўтара вашага, мабыць, не вельмі любімага, але досыць, на мой погляд, непаганага беларускамоўнага, не расейскамоўнага, што самае галоўнае, контенту. Так, а ось Варшавський ТЦК ще каже, що він зараз дируни робить. Знайомий білорус сказав, що найкраще це коли дрібно натерта картопля, хочу спробувати. Ну, знову ж є, коли дробно натерта, а є така, як, не якось гэта, корейська морква, а ще така, ось як корейська морква, тільки ще є більш дробна. Ось така, ось коли такой натирати, там вогулі класно отрымлівається. Ось яны такія, іх можна тонкімі, больш тонкімі тады рабіць, бо гэта ўсе валокны пераплетаюцца і досыць смачна. Так, ну, забайціць вас на донат нікога не атрымалася, ну нічога. Мабыць, хто ў запісе паглядзіць і што-небудзь закіне. Але ў запісе кота не пабачыш. Тут кота не побачиш. Ось. І за донат от 500 гривень у записі так само не побачиш, сюрприз. Ось. А ён все застається, все як було. За донат от 500 гривень. Сюрприз чекає вас, коли донатить у прямим ефірі. А ефіри у нас починаються о 8 годині кожну неділю. Ось як годинник.
І нават калі не будзе з электрычнасці, што цалкам верагодна у бліжэйшы час, бо ўжо неяк адключаюць час ад часу. Нават калі электрычнасці не будзе, я ўсё роўна выйду ў эфір, таму што мне похуй. Вось, у мяне ёсць станцыя ад праекту ZTX Power для ЗСУ, якая забяспечвае мяне электрычнасцю на 3-4 гадзіны працы кампутара. Вось, ёсць у мяне оптавалаконны інтэрнет ад кампаніі Carbina. Это такая інтэграцыя рэкламная, за якую мне, дарэчы, ніхто не праплаціць. Ось, ёсць у мяне оптавалакно ад кампаніі Carbina, якое таксама за дапамогай простага пауэрбанка у мяне будзе інтэрнет. Ось, знаю, бо в Україні звичайно діруни роблять з картоплю з крупно натертої картоплі, але вони для мене занадто хрумкі. Ну, спробуйте потім. Можете у коментарях потім розповісти, я вам обов'язково відповіду. Ну, і, в принципі, все, що я хотів сказати, я сказав. Дякую за те, що були, дякую за те, що глядели, дякую за те, що не задонатили. Шкода, конечно. Ось, на новую монобанку ніхто не розпечатав її під час ефіру, мабуть, розпечатають під час потім прогляду. Ось, дякую, що глядели, дякую, що приділили час. Нагадаю вам про подобайки і коментарі. Ось, і слава Україні, і живе Білорусь!